Ну что, сябры, вось я уже опынуўся у човніку. Вось на таким водоеме. Весна, она так спрыяе такой цікаўнасці бывать на разных водоемах. Тому вырашыў пакуль даць рэчкам адпачнуць ад сябе. Вот, здаецца, сябры, першы акунёк. Так і ёсць, да. О, глядзіце. Правда, не на новую прынаду, а на старую, добра такую вядомую. Баліст 2,5 дюйма першага акуня злавіў з човніка на сажалцы. Ну і добра. А які ён духмяны. Вон, тоўстенькі. Невялічкі, але прыгожы тоўстенькі. Все, плыві, прыгажун. Дзякуй за дзяўбун. Вельмі важны ён для мяне. Пакрысе, але падзеі працягваюць разварочвацца цікава. Толькі што недалёка ад лодкі добрый дзяўбун. Яго паловы прынады няма. Вот такую шишку з'еў акунь. Зараз паспрабую падсунуць яму яшчэ одну новую. Мо ён спакусіцца і на яе. Я ўжо прыкладна ведаю, дзе ён стаіць. У якім кірунку закід рабіць. О, дзесьці вот тут во. Так во я кінуў. І вот так во рабіў праводку в гэтым кірунку. Зараз паглядзім. О! Яшчэ аднаго акуня ўсё ж такі вымучыў. Ну вот такія. О, глядзіце. Ён уже, мабыць... О, пісае. Ён уже да нереста гатуецца. Ці чаго ён так робіць? Ну, ще быццам бы рановато не расставаць. Не ўключаю камеру, бо паклёвак вельмі мала. Мо 4-я паклёвка за ўвесь час. Ну, і прычым вот такой не такія невялікія. О, так пазіруе. Ну, сфотаграфую. Прынамсі. Ну ўсё, небарака, плыві. Дякуй. Не шмат дзяўбуноў і рыба невялікая. Але ўсё роўна цікавая. Цікавая вясна, сажалка, добрае надвор'е, кнігаўкі крычаць. А вот некое причуванне, что трэба включить камеру. Давайте поглядим, з чаго гэта яно ў мяне з'явілася. Мо сапраўды нейкі дзяўбун тут будзе цікавы. Не, мабуть, это все-таки корчик был. Клюнул. Нехта больше, сябры, клюнул. О, окунечек таки добрый. Добрый окунечек все-таки взялся.
Возьму я его у подхватник. Не хоче він всі ко мне у подхватник тут. О! Все-таки, все ж таки нечто отрималось у меня. И окунечек больше тлустенький таки трапился. Ай, нечто здымал. И казал вам, что у меня некое причувание есть. Але камеру взял да выключил. А ён воякий. Толстун прихожун. О, можна такого пофотографувати. Селфі зробити навіть. Ну о, попозирую з ценним окунем. О, такий о. Прихожун, худший навіть прихожунья, бо товстенькая. Мабуть, окуніха. Все, треба худший. Отпускать, бо вона така спокійна. Це не щупаки. Каже, трошки тут порозмовляй, ладно вже. Так чекав гэтага злого. Вечерний окунь. О, таки на вот удалоньку. Удалонь таки не помешается. О, як позирує добре. Стойте. Слухайте, мне подобаються гэтые окуни. Спокойно так лежать, позируюсь. Ой, потом повалюхали спокойненько. Без усплесков. А, щупак. Блин. Глядите. Щупак. А я думал, окунь добрый. Никуда до этих щупаков не деться. Добре заглянул, блин, треба брать подхватник. И тут ганы щупаки. Так, давай худший, как мне тут не обрезать. Не обрезал. Ай, холера. Думав окунь. Вон, коли б був такої ваги окунь, це було вельми добре. Така йому грам 600 щупака. Добре б було. 600. Маловато, трохи болей. Ну, ой, як закрутилося. А ні, глядите, дарма я тут хвилювався і хапався за подхватник. О, вельми аккуратно засеклась. Ай, здимки робити не буду, так. Коли буде треба, скріншот зроблю. Все. Отпускаю щупака. Иди за таким окунем, вот такой ваги, як ти. Ой, ще нечто. Ай, холера. Сход. О, бачите, не просекся просто. Ну так бывает. Ух, був добрий на викиді. Так, що зараз робити? Давайте вимотаю і ще раз кину. Бачите, блин, к вечеру дзьобуни почалися. Так, цілий день я навіть і не думав, що щось у мене тут отримається цікаве. Знять, розповісти. А над вечорком, бачите, дзьобуни почалися. Такая тишиняна, вот не соковицкая. Только книговки кричать и все. Бывает где-то журавль, только издалек тут, но... Ну, жаврук, я думаю. Обов'язково. А так этих водных птушек не бачно. А у меня тут сябр есть. Болотный лунь. У тим годі ми з ним спілкувалися. Він дозволив пофотографувати собі, поздимати. Зараз ніщо не бачно його. Я бачив, яка велика птушка полетіла.
Але не упевнений, лунь гэта быў ці не лунь. О, зноў нешта ёсць. О, глядзіце, ай, шчупакі пачалі дзёбсці ўвечары. Ой, холера. Ну я так не играю. Ну, что это такое? Нарэшце хоть вялікія былі, а тут вон якія. Не, ну это не зусім уже. Так, трэба пераварочвацца ў іншы бок. Окунёў хочу. Не хочу гэтых сюдыісных шчупакоў. О, зараз будзе надто прыгожий краявід. Супраць сонца. І нават не скажу докладно якого оно колеру. Цудоўнае сонейка. Такое барвово-оранжевое. Барвово-оранжево-ружовое. Цікаво, як это все буде виглядати на камеру. Як не треба мало все-таки для доброго настрою. Пару бадзёрых дзяўбуноў, ды прыгожая сонейка. І цішыня. Закинул я нават рыболовлю свою. Здымаю вот такую прыгажосць. Сразу первая думка. Хай будзе мо дзе спатрэбіцца. А насамрэч мне просто самому вельмі падабаецца. Цешуся спачатку на вадаёме, сузіраючы гэтую гожасць, а потым дома за кампутарам, успамінаючы, як было добра. Вось чамусьці менавіта ў сакавіку мяне вабіць гэты вадаём. Дарэчы, я ведаю чаму. Вось якраз таму, што тут трапляюцца вось такія мацакі, такія акуні, прыгажуны. Іх, дарэчы, не шмат. І дзяўбуноў звычайна мала, але ўсё роўна як бы паляванне такое атрымліваецца на гэтых прыгожых рыбін. Вось якраз летась такога добрага акуня атрымалася ў мяне выцягнуць з-пад карчажаны. Все, ховаецца уже хутенька солнце. Не планаваў я, што ў мяне атрымаецца какая-то цікавая рыбаловля. Спачатку не здымаў, не прывітаўся з вами, але бачыце, які цікавы надвечорак. Таму дома пагляджу, што атрымалася. Калі вы глядзіце гэта відео, значыцца я вырашыў яго зрабіць. А пакуль яшчэ одну кропку праверу, ужо вячэрнюю, апошнюю кропку. А калі будзе час, будзе спрыяць надвор'е, мо яшчэ вернуся на гэты вадаём і зраблю працяг з гэтай рыбаловлі. Все, развітваюся. Дзякуй за увагу.